Усё больш далёкія ад нас гераічныя і трагічныя гады вялікай айчыннай, але памяць аб іх застаецца бессмяротнай. Удзячнасць салдатам-вызваліцелям за подзвіг застаецца ў сэрцах жыхароў Беларусі. Мітынг на алеі герояў у Гомелі яшчэ адна магчымасць аддаць даніну павагі тым, хто прайшоў франтавымі дарогамі. А таму сярод самых ганаровых удзельнікаў мерапрыемства удзельнікі вайны. У гэтыя дні расклад іх спраў распісаны літаральна па хвілінах, і сярод галоўнага сустрэчы з моладдзю. Сучаснаму пакаленню складана ўявіць, якія цяжкасці пришлось пережить ветеранам, але зацікавленность у школьников неподробная. Рассказываем о тех событиях, о наших друзьях, о наших товарищах, которые не дошли, и о тех, которые остались живы, и как сложились у них судьбы и наши судьбы. День перемоги – это наша национальная слава и гонор, символ миру и стабильности, мужности и героизму. На Гомельшине вызваленчая барацьба стала сапраўды усенароднай. На тэрыторыі вобласці захопнікамі ваявалі 127 партызанскіх атрадаў з колькасцю байцоў больш як 50 тысяч. 127 ураджэнцаў вобласці сталі героямі Савецкага Саюза. Падчас урачыстага сходу старшыня аблвыканкама Уладзімір Дворнік аб гэтым нагадвае яшчэ раз. І дадае, пасля подзвігу баявога ваеннае пакаленне здзейсніла яшчэ і подзвіг працоўны. Аб гэтым таксама неабходна памятаць. Приходилось работать в условиях отсутствия быта, острой нехватки трудоспособного населения, строительных материалов, промышленного сырья, топлива, электроэнергии, сельскохозяйственной техники. И несмотря на это, уже через 2 года отменили продуктовые карточки. Десятилетия спустя первые полетели в космос. За послевоенны час Беларусь зрабіла значны крок наперад. Сёння мы кажам аб развіцці эканомікі і абмяркоўваем шляхі павышэння дабрабыту людзей. Але памяць аб тых падзеях будзе захоўвацца назаўсёды. А самым лепшым помнікам перамозе будзе мір на нашай планеце. Алег Сінцюроў, Алеся Пярова, Ігар Марышчынка, Тэлерадыёкампанія «Гомель».